Асаблівая ўвага надаецца дэмаграфічнай бяспецы. Для падтрымкі сем'яў, якія выхоўваюць дзяцей, робіцца стаўка на павелічэнне сацыяльных выплат. Пастаўлена задача павялічыць ахоп дапамогай сем'яў з дзецьмі да 3 гадоў. Таксама ў планах задаволіць патрэбы насельніцтва ў паслугах дашкольнай адукацыі. Все те поставленные задачи правительством перед системой социальной защиты выполнены в полном объеме. Наша система имеет сегодня диплом первой степени по содействию эффективной занятости населения. И я считаю, что это для нашей области большой труд, который стоит сегодня за каждым специалистом. У мінулым годзе ўдалося дасягнуць значнага зніжэння ўзроўню беспрацоўя, які склаў усяго 2,6%. Асаблівая ўвага надавалася працаўладкаванню моладзі. Сярод грамадзян ва ўзросце 16-30 гадоў беспрацоўе знізілася амаль на 3%. У 2026 работа па гэтых напрамках будзе прадоўжана. Сярод прыярытэтных задач рост заработнай платы на 12,5% і далейшае павышэнне памераў дапамог сем'ям з дзецьмі да 3 гадоў. У мінулым годзе розныя віды сацыяльнай дапамогі атрымалі амаль 29 тысяч жыхароў вобласці, і гэтая лічба будзе расці.